Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станцыя вакзальная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Next station is вакзальная. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоне не дапускаецца. Exit to the railway station and Площа Незалежності. Transfer to the Московская line. Наступная станцыя Плошча Францішка Багушэвіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Next station is Плошча Францішка Багушэвіча. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям.
Площа Франтишка Богушевича. Площа Франтишка Богушевича Стейшн. Наступная станция – Юбилейная площадь. Осторожно, двери зачиняются. Next station is... Юбилейная площадь. Please, mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, стережитесь кишенных крадежов. Transfer to the Altazavodskaya line. Last stop. Please leave the train. Please ensure you have all your belongings with you.